Что не доделал русский штык, доделает русский чиновник, русская школа і руская церковь. Вядомы дэвіз, якім карысталася расійская ўлада на захопленых анексаваных тэрыторыях, пачынаючы яшчэ з часу царскага кіравання. Мінула амаль 2 стагоддзя, але наступствы гэтага дэвізу можна пабачыць і сёння, асабліва пасля 24 лютага 2022 года. Расейцы зноўку наладжваюць культурны, а паводле незалежных даследчыкаў, напрыклад, з New Lines Інстытут, не толькі культурны геноцид, зноўку знішчаюць ненавісную ім мову у афіцыйнай і адукацыйнай прасторы. Многие ребята из освобождаемых территорий не владеют русским языком в достаточной степени. В летний период, коллеги, профильным ведомством будут организованы курсы. В эту работу будут включены студенты, старшеклассники. Словосочетания, которые мы слышим в украинской транскрипции или произношении, они для нас являются формулированием ненависти к России. Если будут предметы преподаваться на украинском языке, это катастрофа. Нават літара «І» у слове «Маріуполь» на вядомай шыльдзе прыводзіць акупацыйныя ўлады ў шаленства. Гэтыя захады добра вядомы і Беларусі. Сучасная тэрыторыя маёй краіны трапіла пад расійскую акупацыю ў выніку гвалтоўнага падзелу Рэчы Паспалітай. Расейцы усталявалі сваю ўладу вайскоўцаў, душылі паўстанні беларусаў, зачынялі мясцовыя адукацыйныя установы. Да 20-го стагоддзя не існавала ніводнай беларускамоўнай школы, а беларускія кнігі праходзілі, часцей не праходзілі праз неймаверную цэнзуру. Беларуская лацінка наогул была забаронена. Расейцы ў той час нішчылі рэлігію, да якой належала большасць беларускага насельніцтва, а старажытныя будынкі бурыліся ці перабудоўваліся на ўзор архітэктуры маскоўскай дзяржавы. Беларусам адмаўлялі ў праве на існаванне, а нашу тэрыторыю расейцы лічылі сваім паўночна-заходнім краем. Усталяванне савецкай улады пасля разгону першага усебеларускага з'езда і здушэння БНР дадало іншыя захады. Сярод іх масавыя рэпрэсіі прадстаўнікоў беларускай інтэлігенцыі, мовазнаўцаў, гісторыкаў, навукоўцаў, пісьменнікаў і іншых культурных дзеячаў. Русіфікацыя дапушчанай да публічнага ўжывання беларускай мовы, навязвання расейскіх культурных штампаў, антызаходніцтва, антыдэмакраты, непавагі да разнастайнасці, будаванне мітаў накшталт братэрскіх народаў і вялікай айчыннай вайны. Насаджэнне комплексу віны за матчыну мову, нібы гэта мова абыякавых неадукаваных людзей. Культурна-гістарычнае рабаванне, вываз матэрыяльных каштоўнасцяў да знішчэння гістарычных дакументаў. І гэта толькі малая частка тых захадаў, якія робяць расейцы і дагэтуль. На жаль, Беларусь на сваёй скуры вельмі моцна адчула гэты рускі мір. Настолькі моцна, што ў сярэдзіне 80-х мы засталіся найбольш аруснелымі і дэнацыялізаванымі з народаў іншых рэспублік савецкай дзяржавы. Арусненне працягвае і усталяваны з дапамогай Расіі дзеючы рэжыму Беларусі, пачынаючы з 95-го года. Возбуждено производство по делу о нарушении президентом Республики Беларусь Лукашенко Александром Георгиевичем Конституции Республики Беларусь. Делегация России уже прибыла в Минск. Ожидается, что сначала Виктор Черномырдин встретится с Александром Лукашенко, а Егор Строев и Геннадий Селезнев с Семеном Шарецким. В свою очередь Верховный Совет отзовет свое заявление, в котором выражается импичмент президенту, то конфликт на сегодня может быть погашен. Дальнейшее противостояние осложнит обстановку в Беларуси. Это серьезно повлияет на наши отношения Союза Белоруссии с Россией. Конституционный суд Республики Беларусь 22 ноября 1996 года прекращает производство по делу об импичменте президента. Шчыра кажучы, раней я разважаў пра арусненне як пра падзеі мінулага, якія асабіста я дараваў расейцам. Бо, на маю тагачасную думку, дзеці не заўсёды павінны несці адказнасць за ўчынкі бацькоў. Але пасля 24 лютага я яскрава ўбачыў, калі гэты імперскі імпэт застаецца непрапрацаваным, калі краіна і яе насельніцтва
не нясе адказнасці за тое, што яны рабілі ў мінулым, то мы будзем назіраць паўтарэнне гэтага мінулага. Наступствы палітыкі абароны рускамоўнага насельніцтва у выглядзе тысяч забітых і мільёнаў паламаных жыццяў мы добра ведаем. Расійская культура намаганнямі саміх расейцаў стала асіміляцыйнай прыладай, а расійская мова – зброяй знішчэння цэлых этнасаў. І менавіта з гэтага павінны пачынацца кожныя размовы пра моўнае становішча ў той ці іншай краіне. Жах у тым, што большасць расейцаў гэтага не разумее. Таксама, як і сярэдні гвалтаўнік не разумее, дзе ж ён зрабіў дрэнна сваёй ахвяры. Мы должны быть приветливы, логичны и удобны для приезжих. И тогда наш язык не будет восприниматься языком врага. Тогда русские захотят изучать в школах, так же, как сейчас хотят изучать английский. Тогда Рунет вновь объединит все страны региона. Тогда тот самый русский мир, не пропагандистский, а настоящий, заживет мирной и счастливой жизнью. Ці мае сэнс размова ахвяры з гвалтаўніком па-за межамі судовай залы? Наўрад ці.